Гэтым ва ўсім трошкі вінаватыя кожны з нас. Дома можно бить, на улице можно бить. Как девочки мне разрешили выбрать самый хороший матрас. Я супраць Лукашэнкі, значит, я, в принципе, іду да апазіцыйнай партыі. Што заўтра няма Лукашэнкі, да, вось дэмакраты. Але як ён будзе кіраваць там, які стыль будзе, мы ж не ведаем. И мы не можем двинуться куда-то дальше, потому что нам очень тяжело. Мы не хотим диктатуры, мы не хотим, чтобы за нас решали. Над жестким контролем над женщинами, над их телами, над судьбами. Сейчас есть доступ, вы за секунду две можете найти любой ролик с любой сексуальной практикой. У меня был такой опыт. Колісь у сваёй працы доктарскай, як я пісала ў Варшаўскім універсітэце, мне давялось збіраць такія невялічкія статыстычныя даныя па некалькіх партыях. І частка партый завышвала гэтыя колькасць сябраў, частка не. А вось у ліберальна-дэмакратычнай партыі яны хвастались тым, што ў іх на 14 год было ажно 46 тысяч з гакам сябраў. Ну, а калі я запытала: «Ну добра, у вас столькі сябраў, а вы, і яны што, усе вось плацяць складкі, яны ўсе, ну, калі 46 тысяч сябраў партыі, ну, то павінен кожны рэгіён там просто гучаць і гудзець ад гэтых партыйных справаў». Яны говорят: «Не, ну, хтосьці напісаў калісьці вось гэту заяву, ну, яна так і лежыць у нас. Ну, ось, можа, там частка сябраў з 90-х гадоў, частка з 2000-х гадоў. Яны, можа, і не ведаюць нават уже, што і забылі ўжо, што яны колісь напісалі гэту заяву, ну, яна так вось і лежыць у нас». І вось, напрыклад, у нас на 2020 год, вось на той момант, калі Міністэрства юстыцыі запрасіла у нас дадзеныя, у нас было усяго 1125 сябраў. Ці шмат гэта, ці не, но для структуры, якая дзейнічае у такіх умовах прэсінгу з боку уладаў, гэта шмат. Таму што гэта тая колькасць сябраў, якая заявіла, што мае дадзеныя так можете у любы момант давесці да Міністэрства юстыцыі. І калі рэч ідзе аб тым, што у кожнай структуры ёсць 30 ці 40% актыўных сябраў, а ўсе астатнія сябры намінантныя, якія могуць час ад часу, ну, прагаласаваць за кандыдата ці якім-небудзь грашовым узнёскам падтрымаць партыю, то можна сказаць, што вось гэтыя 1000, ну, калі б гэтыя 1125 сябраў былі вось менавіта гэтымі 40 адсоткамі, якія актыўныя, то гэта было бы добра. Но, як ужо сказаў Ігор Барысаў, што гэта ўсё не так, што прыкладна 70-80 сябраў, якія могуць здольныя у любы момант аддаць свой час і усе свае ролі менавіта партыі. Ну, для затравки я раскажу некалькі проста выпадкаў практычных, як гэта ўсё адбывалася. 2000 год, у нас прыходзіць валанцёрка, потым падходзіць да мяне, кажа: «Ігар, што такое сацыял-дэмакратыя?» Я кажу: «Таццяна, вось табе пачка плётак, і вось, кажу, мікрараён. Вось. Вот, 500 штук. Іх трэба разнесці, ну не толькі разнесці, а трэба яшчэ паразмаўляць з людзьмі. Вось, запытаю іх, якія там праблемы іх хвалююць. Вось, калі там праблемы яны супадаюць з тваімі, вось, кажу, значыць, вось гэта ёсць сацыял-дэмакратыя». Ну, пасля гэтага Таццяна прыйшла, сказала: «Всё хорошо, пишу заяву в партию». Мы грукаліся ва ўсе дзверы ўсіх чыноўнікаў, усіх узроўняў, таму у мяне вельмі добры вопыт, так сказаць, размоў з чыноўнікамі. Але там не ўсе гады. Нам дапамагаў Паўлаў, гэта былы мэр Менска, вельмі добра нам дапамагаў. І асноўнае, што мы зрабілі з яго дапамогай, гэта мы прадвінулі закон аб льготным крэдытаванні, субсидировании і сацыяльным жыллі для шматдзетных сем'яў. І пад шумок я яшчэ правяла. На заканадаўчым узроўні пастанову аб тым, што дзеці са шматдзетных сем'яў могуць бескаштоўна займацца ў мастацкіх, музычных і спартыўных установах. І у нейкі момант я зразумела, што з партыяй мне будзе лягчэй як праваабаронцы. Скажу так, што я расшатала таким макаром, что махала перед ним партийным билетом и казала, что буду отстаивать правы призывников. Прагучала лічба 1125 чалавек, гэта сябраў партыі. Пытанне, гэта шмат ці не шмат? Я мяркую, што калі гэта 1125 сябраў, гэта кансалідаваная супольнасць, то гэта шмат. Калі не, то тады ў нас ёсць праблемы. Але я хочу сказаць, што ў кожнай палітычнай партыі, любая партыя, якая скажа зараз, што яе там больш за 1000 сябраў, яны будуць у пэўнай ступені хлусіць, таму што гэтыя лічбы не сапраўдныя, бо ў гэтай палітычнай сістэме немагчыма існаваць у большых памерах. І кажучы пра кансалідацыю, хочу сказаць, што вельмі важна, што калі сябры пацвярджаюць, што яны належаць да арганізацыі. Гэтым пацвярджэннем з'яўляецца сплата сяброўскіх складак. Я не думаю, што хоць адна палітычная партыя можа пахваліцца тым, што, напрыклад, у яе каля 20% сябраў партыі, напрыклад, у мінулым годзе заплацілі сяброўскія складкі. У нас заплацілі. І гэта, кажуць, паказчык лаяльнасці, што людзі лаяльныя. Хай сабе гэта 12 рублёў на год, сімвалічна, да? Але людзі паказваюць: «Я сябра партыі». І гэта важна, што зараз да гэтага моманта людзі ішлі ў партыю на хвалі пратэста все 26 год. Я супраць Лукашэнкі, значит, я, в принципе, іду да апазіцыйнай партыі. Але вельмі важна, што ўжо зараз пачынаць рабіць градацыю адносна гэтага. Ты не толькі супраць Лукашэнкі, але ты яшчэ і, напрыклад, сацыял-дэмакрат. Бо гэта вельмі важна, гэта наша ідэнтычнасць. Дзякуй. У меня опыт как бы партийный небольшой, в Гомельской ячейке, наверное, не больше месяца. Да, уже пару месяцев, да. И как бы на сегодняшний вопрос я вам не дам, наверное, готового рецепта. Первый мой вопрос после знакомства с Игорем Борисовым был: а как проводить рекрутинг? То есть это был мой вопрос к нему, потому что, как бы, ну, Гомель вообще не очень активный регион. Если кто знает, то там был, когда-то Павел Северин сказал, что это вообще какой-то пророссийский такой город. Власть сейчас занята самовыживанием, то есть на это поставлены все госслужащие. Если взять милицию, то никто не расследует какие-то уголовные дела, милиция занимается инакомыслящими, исполкомы занимаются сбором средств, чтобы кормить эту милицию, то есть все плохо. Люди проснулись, и вопрос в том, как этим пользоваться. Потому что это вопрос, наверное, политического взросления. Потому что, ну, политическая грамотность вообще, политическая культура вообще в Беларуси, я так понимаю, за исключением Минска, это в зародыше находится полностью. И вот каждый сам за себя, значит, за последние 3 года должен был решить вот эти три вопроса. Во-первых, чего мы не хотим? Ну, уже весь народ, наверное, проснулся, понял: мы не хотим сегодняшней власти. Мы не хотим диктатуры, мы не хотим, чтобы за нас решали. Хорошо. Вопрос второй. А что же мы все-таки хотим? Ага, мы хотим демократию. Но не такую либеральную демократию, наверное, которая получилась в России времен 90-х, когда образовался олигархат, расслоение социальное, образовалась огромная прослойка бедных людей и политически, в общем-то, и бесправных. И третий вопрос основной. А как нам этого добиться? Вот как нам сменить эту власть и какие тут готовые рецепты? Конечно, рецепт тут нормальный, это один. Это политическая борьба в рамках правового поля, по возможности избегая силовых конфликтов, гражданской войны и всего остального. Што датычна да заклікаў людзей уступаць у партыю. Я разумею, што гэта з'яўляецца такім вось асноўным, у чым ёсць у нас патрэба, але зноўку у мяне такое пытанне. Тыя людзі, якія прыходзяць на хвалі «я супраць», наколькі яны будуць тыя ж самыя сацыял-дэмакраты? Прывожу прыклад працы вось мінскага офіса: збіраюць у нас подпісы, там, збіралі подпісы па адкліканню дэпутата. Ну, там пару чалавек падыходзіць, кажа: «Ведаеце, я ўжо тут столькі часу знаходжуся, што, мабыць, я гатовы ўступіць у партыю». Кажу: «Класна». Вы тут побач жывеце, куды заходзіць ведаеце, трымаеце ў рукі статут, праграму. І калі вы пачуеце, што гэта ваша, то, калі ласка, прыходзьце, я і рэкамендацыю падпішу, і ўсё, таму што, ну, з людзьмі размаўляў. Не ведаю, але гэтых два чалавека не прыйшло. Таму весці размову пра тое, што мы тут гатовыя, ну, зноўку гэта можа быць моя пазіцыя, яна памылковая, што калі людзей заклікаць, то заклікаць адразу на нейкія мерапрыемствы, дзе распавядаць пра партыю, распавядаць, што гэта такое і што такое наша ідэалогія. Таму што ведаеце, вельмі непрыемныя бываюць моманты, калі у нас ёсць праграма, а недзе публічна сябра партыі выступае і кажа такія прамовы, якія вось проста супярэчаць праграме. Вітаю ўсіх удзельнікаў нашай канферэнцыі. Таксама хачу падзяліцца сваімі меркаваннямі, што ў нас ёсць і што далей рабіць. Па-першае, это асаблівасць нынешнего становішча. Фактычна мы зараз перад выбарам. Страна на перапуцці. Старая сістэма улады фактычна развалілася. Але ж яна пакуль держится на штыках, на гэтых амапаўцах. Вось. І мне падаецца, што самае галоўнае зараз гэта аб'яднацца з іншымі палітычнымі сіламі, якія имеюць агульную мэту. Вось. Што мы маем сёння? І, па-першае, я гляжу ў зал на ваши лица. Это тое, што у нас ёсць. Мы. Вось. Партия – это авангард, партия – это локомотив, партия – это тая сила, которая должна вносить какие-то идеи. Вось. І сёння мы якраз должны памеркаваць, што мы можам прапанаваць грамадству і тым іншым сілам, з якімі мы можам ісці адным отрядом, адной талакой. У першую чаргу для мяне вельмі важны момант, который гучыць, ну, у маім выкананні так, гэта адказнасць. Ну, па-першае, слухайце, мы за найноўшую гісторыю, вось Ігар Маслоўскі узгадваў у тым ліку і найноўшую гісторыю. Слухайце, мы былі сведкамі такіх пертурбацый унутры нас, такіх эмоцый, часам абгрунтаваных і неабгрунтаваных абвінавачванняў, што, слухайце, мы такія закалённыя, што ні адна палітычная структура ў Беларусі такой закалкі не мае. Гэтая закалка для нас у прыватнасці, як БСДП, азначае, што ў нас нашмат больш адказнасці адзін перад адным і, адпаведна, нашмат больш адказнасці перад нашым беларускім грамадствам. І чарговы раз падкрэсліваю, гэтым трэба, ну, наўпрост, гэта трэба наўпрост выкарыстоўваць. У тым ліку умацоўваючы БСДП і спрабуючы тлумачыць людзям, што альтэрнатыва не толькі ў каардынацыйным савеце, который, ну, некаторыя лічаць дастаткова аморфнай структурай, або там іншыя палітычныя ініцыятывы. Партыі, которые прайшлі праз шмат выпрабаванняў, маюць вельмі важны навык, як я ўжо сказаў, адказнасць унутры перад сабою і развітасць у значнай ступені, нават мы калі не дасягнулі абсалюту, то ў значнай ступені дэмакратычных працэдур унутры арганізацыі. І, канешне, мы можам гэтыя адказнасці, гэтыя дэмакратычныя працэдуры трансляваць у грамадства. На вялікі жаль, у нашым грамадстве пакуль дамінуе, ну, такая, вот, як сказаць, тренд летні, самаарганізацыя сапраўды, даведванне пра магчымасці адзін аднаго ў межах малых супольнасцей і большых супольнасцей. Але вось дысцыплінай і адказнасцю пакуль не было, не наступіў этап рацыяналізацыі гэтага. Або калі ён наступіў, то ён яшчэ не набраў сваю моц. Хочу сказать, шановныя сябры, што у дзейнасці любой палітычнай арганізацыі, у тым ліку і Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі, павінна быць такая практыка, як пераемственнасць. Конечно ж, нашу палітычную партыю лихоманило по-всялякому. І памятаеце, часам чарговы з'езд па абранню кіраўніцтва прыводзіў часам і да таго, што з адной партыі узнікалі две. Так некалі узнікла сацыял-дэмакратычная партыя Шушкевича, так узнік аргкамітэт Мікалая Статкевіча. І не для таго, каб пахваліцца ці каб прыдаць значнасць сваёй персоне, ну, просто як канстатацыя факта. Першы поціск рукі пры перадачы пасады ад адной фаміліі да другой быў пры маім жыцці, і гэта перадача, як кажуць, паўнамоцтваў ад спадарыні Вештар да спадара Барысава. Да гэтага часу усе нашы перадачы партыйнай пасады, на жаль, суправаджаліся бразганнем дзвярыма. У адрозненне ад Міхаіла Іванавіча Пастухова, я не з'яўляюся не толькі юрыстам, але і фантастам. Таму я не уяўляю сабе, як можна правесці ў нашай краіне выбары па заканадаўству яшчэ савецкіх часоў. Ну, і не таму, што я такі злыдзень, а проста я уяўляю сабе Аляксандр Фядотаў. Ой, слухайце, дзякую, вырасла пакаленне, якое ўжо мяне не памятае. Урэшце, у мяне з'яўляецца нейкі палітычны шанец. То я лічыў, што ўвесь свет падзяліўся на тых, каго я ўжо пакрыўдзіў, і тых, каго яшчэ не. Чакаю наперадзе. А яшчэ вяртаюся, да? Я проста не ўяўляю сабе, як гэта мажліва зрабіць. Я не ўяўляю сабе, як мажліва вярнуцца сёння пры той ступені напружанасці у грамадстве, вось адразу, за одну хвіліну да Канстытуцыі 94 года. То есть я лічу гэта патрэбным, але я не ведаю, так, тэхналагічна, як гэта зрабіць, таму што ўсё абапрэцца на тое, што дзеля таго, каб гэта зрабіць, нам трэба змяніць адразу ўсю сістэму ўлады ў краіне і ўсіх людзей, якія займаюць пэўныя пасады. Ну, я не кажу нават пра 100 тысяч людзей, якія ўмеюць трымаць зброю ў руках. Да? Я кажу проста пра службоўцаў, чыноўнікаў, якія мусяць на нешта там абапірацца. І ну, мы ж усе разумеем, да? Сыходзіць Лукашэнка, застаецца прэм'ер-міністр Галоўчанка. Да? Сыходзіць Галоўчанка, застаецца Андрейчанка. Сыходзіць Андрейчанка, застаецца Снапкоў. Ну, ўсё неяк у заканадаўстве мусіць быць прадугледжана. Я усцешаны тым, што ў нас супадаюць практычна на 99% погляды на тое, што без вяртання прававога падмурка, на чым трымаецца дзяржава і яе функцыянаванне, Канстытуцыі, што мы павінны на яго вярнуцца, бо ўсё астатняе не мае сэнсу. Таму вот гэтая мулька замуціць нейкую новую канстытуцыйную рэформу, якая падтрымана Расіяй, это вельмі небяспечна. Нам трэба легітымна, прыгожа выйсці з гэтага стану, які юрыдычным тэрмінам называецца прававы дэфолт. И вот пришел 20-й год, и когда и чиновники не слышат, да, и Лукашенко говорит не время. Значит, такое насилие было непонятно. Насилие — это какая-то проблема. А насилие, казалось, это То, что в доме происходит, то и на улице. Дома можно бить, на улице можно бить. Дома никто не наказывает агрессора, как бы мы не знаем, как себя защитить. Вот первоочередными проблемами, наверное, как партии, да, женской рабочей группы, постоянно у нас будет женская конференция, опять мы, домашнее насилие, права женщин, да, равноправие наше, закон о репродуктивных правах женщин, о родах, о том, как мы рожаем, какие мы имеем права. Это все, с чем мы сталкиваемся каждый день, и нам, скорее всего, вот как партии здесь тоже стоит уделить большое внимание. Про женщин. Эта тема правозащитного центра также волнует. И я вам скажу, что сейчас коронавирус, так? Все мы знаем. И есть женщины, которые рожают детей дома. И вот мы столкнулись с такой проблемой. Слава богу, мы нашли уже механизм, как узаконить ребенка в домашних условиях, поэтому вот партия может этим заняться, что я объясню, что не запрещено рожать ребенка на квартире, но государственные органы не хотят фиксировать. И поэтому мы уже выиграли дело через суд, то есть все узаконили рождение ребенка. Это тоже будет скоро типичная ситуация, когда люди, ну, вы знаете, что с сегодняшнего дня уже в поликлинике отказали в приемах, потому что переходит на усиленный коронавирусный этот. Но женщины будут рожать, и вот партия здесь может также выступить. Так ці іначай, галоўная асоба ў дзяржаве не саромеецца казаць, што бывае такія часы, калі не да законаў. І вось у гэтым ва ўсім трошкі вінаватыя кожны з нас, таму што вось усе гэтыя 26 год, калі мы сустракаліся з несправядлівасцю, з нейкімі парушэннямі правоў чалавека, ці кожны з нас рэагаваў на гэта так, як павінен быў рэагаваць. Калі мы пачалі чытаць 9, 10, 11 жніўня пра тое, што адбывалася ў СІЗА, у Акрэсціна, ва ўсіх гэтых катавальнях, мы былі шакаваныя, мы плакалі, але амаль што ўсе мы, ну, многія з нас, сутыкнуліся з гэтай праблемай у першы раз у сваім жыцці, так? Нібыта гэтага ўсяго не было раней, а ўсё гэта было раней. І людзей катавалі таксама. І яны кажуць, што і 10 год таму, і 15 год таму былі ўсе гэтыя дубінкі, і амапаўцы былі, і карнікі, і пыткі, і ўсё астатняе. У нас есть департамент исполнения наказаний. Это территория, которая скрыта от глаз обывателей, и люди даже не подозревают тех реалий, которые там происходят. И помимо того, что первоначально наша задача должна состоять в перевоспитании этих людей, приучении к правопослушному образу жизни, получается обратная ситуация. Попав туда, они попадают в территорию, где не действует ни один закон, ни одно право и ни одна свобода. И садясь ворами, они выходят убийцами, садясь мелкими хулиганами, они выходят, скажем так, закоренелыми уже рецидивистами. Есть, в частности, очень много норм, которые прописаны в законе, но которые по факту не действуют. Например, механизм условно-досрочного освобождения и есть смягчение наказания. По факту же у нас это все отдано на откуп внутренним комиссиям. И есть негласная норма, что если у человека существует непогашенный ущерб, его комиссия никогда в жизни не пропустит. Он даже не успевает увидеть судью. То есть шанса выйти условно-досрочно у него нет. А наконт канцэпцыі адміністратыўна-тэрытарыяльнай рэформы таксама гэта вельмі важны дакумент, які будзе развіваць нашу эканамічную і грамадзянскую супольнасць у краіне. І вось удзел у гэтых распрацоўках рэформаў вельмі нам дае маленькі час, потому что ніхто не ведае, праз колькі дзён, месяцаў могуць адбыцца новыя выбары, і нам з гэтымі напрацоўкамі патрэбна будзе ісці да выбаршчыкаў. Вы, як жанчыны, як можаце ацаніць сітуацыю ў жаночым руху наконт забароны абортаў, дазволу абортаў? На першы погляд падаецца, што жанчыны ў пераважнай большасці ў беларускім грамадстве схільныя да дазволу абортаў. Наша партыя не дыскрымінуе жанчыну як менавіта па прызнаку, па пола, так, што жанчына — гэта такая машына для нараджэння дзяцей. Але мяне як сябра партыі, у мяне ёсць сваё меркаванне як хрысціянкі. Як хрысціянка я, напрыклад, супраць абортаў. І калі, ну, гэта маё меркаванне як хрысціянкі. Але як юрыст і як сябра партыі я лічу, што павінна быць заканадаўства, у якім аборт можа быць прадугледжаны як выбар кожнай жанчыны як чалавека. Я вельмі ўсцешаны тым, што за апошнія 3 гады мы як партыя вельмі добра крочылі наперад у бок распрацоўкі канкрэтных законапраектаў, то бок у нас ёсць што прапанаваць, як канкрэтна, выключна індывідуальна ад БСДП, так і супольна з іншымі дэмакратычнымі арганізацыямі. Што каб абараняць правы жанчын, трэба прыйсці менавіта ў палітыку, таму што, ну, няма іншых інструментаў, каб свае правы як бы прасоўваць. Вось. Таму і я бы вельмі хацела, каб вось жанчыны менавіта абмеркавалі вось тое, як жа гэтых актыўных жанчын, якія вось на гэтай хвалі пратэснай прыйшлі, самаарганізаваліся, вельмі актыўна сябе паводзяць, правесці менавіта ў нашу партыю. Мы должны быть интересны, мы как партия должны быть интересны, мы должны быть на одной волне, и мы должны предоставить первую, вот сейчас, в первую очередь, мы должны гарантировать безопасность, потому что то сейчас не хватает, и все, ну, сейчас сложные времена. И нам нужны какие-то безопасные пути, чтобы помогать дворам, помогать другим женщинам, и они чувствовали, что мы тоже готовы поставить им свое плечо. За последние 3 месяца все, что я видела о заботе государства, да, со стороны государства, это то, что в ИВС, как девочки, мне разрешили выбрать самый хороший матрас из всех, который там был. Больше пока я ничего не увидела. Я бы хотела в последующем видеть обязательно круглый стол, где были бы представлены, во-первых, все возрастные категории женщин, это обязательно. Потому что в наше время женщины боятся, и всего, чего они хотят, это чтобы не били их мужей, сыновей, детей. То есть это затрагивает все возрастные категории. Хотелось бы видеть за таким круглым столом это и как многодетных мам, и также девушек, которые, например, считают, что там рождение детей — это второстепенно, они больше занимаются каким-то своим образованием или просветительской деятельностью. Тоже очень хотелось бы видеть таких девушек. Также хотелось бы видеть женщин обязательно, которые занимают и какие-то высокопоставленные должности, а также и простые профессии, такие как продавец, технический персонал. Хотелось бы организовать такие площадки как-то по областям, а затем в республике. Возможно, там в городе Минске такие площадки и есть, но в городе Гомеле, к сожалению, таких площадок, ну, не слышу. Хотелось бы. Спасибо. Памятаеце, вось у нас была барацьба з акумулятарным заводам, шмат жанчын прыходзілі менавіта і патрабавалі, каб улады зачынілі гэты завод, што трэба, каб паветра было чыста ў Берасці, што мы за здароўе нашых дзяцей, за будучыню, і ўлада да іх дзесьці штосьці прыслухоўвалася, штосьці яна іх адштурхоўвала. І ў гэтых грамадскіх актывістаў не было ўвогуле попыт, ну, такой вопыта, короче, як увогуле весці перамовы з гэтым уладамі. І калі яны вырашылі, ну вось мы пойдзем кандыдатамі ў дэпутаты, нас зарэгіструюць. І атрымалася тое, што ім трэба было сабраць 1000 подпісаў. І сабраць актывісту 1000 подпісаў — гэта проста немагчыма, потому что могуць адазваць там 10-20 подпісаў, і ўвогуле кандыдата не зарэгістравалі. Так атрымалася, што у нас вось гэтых прадстаўнікоў акумулятарнага завода ўвогуле не зарэгістраваліся, і, соответственно, калі была выбарчая кампанія, наша Анна Канюс на сваім округе предоставила пляцоўку для проведения вот таких митингу, и на нее запросили людей из ближайших районов, каб яны абмеркавалі гэта пытанне. І благодаря нашай партыі вось гэты прапановы былі. Людзьмі просто не услышаны, былі разданы улёткі, і можна падысці да гэтых грамадскіх актывістаў, якія вось зараз хацяць, напрыклад, арганізоўваць катосы. У нас ёсць прыклад у Берасці, у нас першы катос у Берасці арганізован «Жыць разам». У нас есть такі опыт, и мы можем просто делиться. То есть есть там прадстаўнікі, якія хочуць у Кобрыне арганізаваць. І вось мы павінны выходзіць на гэтай пляцоўкі і гаварыць, што вось мы партыя, мы маем досвед, давайте до нас далучайцеся. І вельмі цяжка размаўляць з жанчынамі, калі ідзе вось такі час рэпрэсій, як зараз. Таму што правільна, патрэбна, каб была гарантыя бяспекі. Яны добра навучаныя ў маленькім гарадку, дзе, прабачце, жыве 12 тысяч чалавек, усе адзін аднаго ведаюць. І калі ты падвяргаўся якімсьці рэпрэсіям, то пра цябе гэта ведаюць. Ты ўжо прыклад не поспеху, а прыклад чаго? Рэпрэсій. Прыклад ціску. Ты сам выстаяў, табе спачуваюць, аб табе ведаюць. І ўжо ведаюць, што на цябе надавіць даволі складана. Так? Ну, а між тым, бываюць часы паслаблення, так як зараз, калі вы ведаеце, што з гарадка было два члены камісіі, якія ўдзельнічалі ў выбарах. Адзін з іх я. Я была членам камісіі на участку, і я кажу, што у нас на маім участку палічылі галасы. Але каб яны палічылі гэтыя галасы, трэба было гуляць з камісіяй, як гуляеш у шахматы. Здравствуйте всем. Жигаль Лариса Александровна, ну, не только член партии Громада Белорусской социал-демократической, но еще являюсь руководителем гражданской инициативы «Движение матерей 328». И могу сказать, что, вы знаете, может быть, вот эти небольшие, может быть, пути к тому, чтобы сейчас какие-то были перемены, начали, наверное, матери 328 еще в 2015 году, когда прежде всего вышел декрет Александра Григорьевича Лукашенко о том, чтобы были приняты меры по борьбе с наркотиками, естественно, чтобы, как заявил наш руководитель тогдашний, я не считаю его теперь, потому что он нелегитимный, вот, но на тот момент с высокой трибуны заявил, чтобы сидели и, прямо скажу, смерти просили. В 2015 году стали объединяться. Мы возникли, в общем-то, тоже самостоятельно, но, конечно, не без помощи, могу сказать, правозащитников и не без помощи и журналистов, которым мы до сих пор признательны и благодарны. И за этот период мы действительно подошли к такой большой черте, что, в общем-то, прежде всего государство услышало нас, когда первый раз внесло поправки в 2019 году, прошлой весной, были, значит, снижены немножко сроки по части 2, части 3 статьи 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь, и послабление получили наши ребята в том плане, что были применены и две амнистии. Зноў вяртаючыся, што вот эта пенітэнцыярная сістэма, пытанне звязана з вяртаннем да Канстытуцыі, да законнасці, да парламенцкага кантролю і у тым ліку над гэтай вот сістэмай выканання пакарання, вот этой пенітэнцыярнай сістэмы. Каб кожны дэпутат парламента быў правамоцны, калі яму там дайшоў ліст з турмы таго, хтосьці незаконна асуджаны, і можа прыехаць просто з камандзіроўкай і інспекцыю правесці, паглядзець умовы, ўсё і за што, як, і потым зрабіць адпаведны запыт. Раней всё гэта было, вот уяўляеце, вот всё это было. І ўсё мне, правда, начальнік калоніі, перад тым, як я прыехаў, ён быў ашарашаны, ён мне куды званіў. Але тады ж не ведалі, хто пераможа, Верховны Совет ці прэзідэнт, гэты быў Лукашенко, да? Яшчэ ж не ведалі, ён на нас пагнаў там это, уже переворот рыхтаваў, а мы імпічмент адпаведна, каб не дапусціць вот этой дыктатуры. І ў той сітуацыі яшчэ не ведалі, таму мне всё показывали, всё як там было, всё ён. Вот нам трэба вярнуць вот эту конституцию, парламентский контроль, тым ліку вот над гэтай сістэмай, разумееце? Где только, в общем-то, как только не боролся с этой системой. Но, что могу сказать, когда ты, в общем-то, не боишься сам, когда ты заявляешь, и с тобой, в общем-то, ведут ну, диалог некий. Да, понятно, что там в основном отписки. Вот. Могу сказать, вот, может, многие получали СМС от МВД. Так и так, вы там этот самый, являетесь, вас заметили, нельзя там блокировать дороги и прочее. Да, вот, меня это возмутило, я им сразу же в тот же день написал, а чего вы мне это прислали, да, на каком основании, вот, а не являются ли действия ваши, ну, не подходят ли они под статью терроризм? Прислали ответ, что интересно. Терроризм. Ну, терроризм, там они сказали, что они сами являются, значит, субъектом, в общем-то, борьбы с терроризмом, поэтому они как бы априори не могут быть террористами, но это бога ради. Вот. Значит, по, значит, СМС сказали, что это, значит, в рамках закона о рекламе. Я им сразу же пишу заявление о привлечении их же к административной ответственности за нарушение этого самого закона. Вот, потому что там получается по закону о рекламе, значит, мне рекламу имеют право только тогда, когда я даю на это добро. Я им написал, я не давал добро, чтобы мне прислали, и, значит, я требую, чтобы вы нашли там тот, кто этот самый, в общем-то, посылал, и, в общем-то, привлекли к ответственности. Тут Алег Канстанцінавіч падняў пытанне адносін паміж тымі, хто затрымлівае маладых. У мяне быў такі опыт адносін. Это 2010 год, выбары. Калона ідзе да дома ўрада, потым ланцуг амапаўцаў разварочваецца і пачынае выцясняць. Маладая дзяўчына падскаквае да гэтага ланцуга і хоча, ну, уступить, что-то доказать. Но бачыць, будзе біць. Я яе за сябе сам, ну, атрымліваю удар сюда шчытом, а кажучы, там востры, і зразу рассек. Ну і па галаве, адпаведна. Семь швов. И вот что мне подумалось. Ну ты же можешь потом зволиться за МВД. Ты же потом это самое можешь послаться до этой дзяўчыны. Як вот ты можешь такое учыніць? И это только один приклад. Вот. Я цалкам згодны з Алегам, што вось гэты дакумент «Мінімальнае стандартнае правіла ў адносінах зняволеных», да, і ён мусіць імплементавацца. Насамрэч, вось калі мы кажам, што там на Акрэсціна ці ў іншых ізалятарах часовага ўтрымання ёсць там бялізна, матрасы, яшчэ нешта, да, насамрэч улада кажуць, што гэта яны неяк гуманізуюць пенітэнцыярную сістэму. Не. Насамрэч усё гэта прапісана вось у гэтых правілах. І беларускія турмы, яны пакрысе прыводзяцца вось у адпаведнасць з міжнароднымі такімі дакументамі. Іншая справа, што гэта ідзе досыць марудна, і ім, канешне, ну, у двухосе трэба дапамагаць метадам жорсткага досыць ціску. Я магу сказаць, што толькі гуманізацыя на сёння, да, спляжыла такі панятак, як блатныя. Да, вось спадар Разнавец, калі ў 90-е гады был у Аршанскай калоніі, да, там калонія разлічана тысячи на паўтары, здаецца, ці на две чалавек, да? Было две с половой. Было две с половой. Крыху позднее, к 98 году, там было 3500 человек, из них 60% блатавалі. І адзінае, што спыніла гэты працэс, гэта гуманізацыя. Калі пачаліся вось перадачкі, пачаліся сустрэчы, калі пачалося УДО, вось усе гэтыя рэчы, да, калі ўсё гэта пачалося, людзі пачалі думаць. І тыя, у каго былі сваякі, яны перасталі блатаваць, а заставаліся толькі тыя людзі, якім няма куды дзецца. І акрамя таго, што, канешне, ну, гэта такая надзённая праблема перадачы ДЗІН пад патранаж Мін'юста, да, але пры гэтым варта разумець, што трэба вельмі моцна мяняць заканадаўства. Прыкладам, у нас ёсць агульны рэжым там усиленный і строгі. На строгім рэжыме ідуць на тое, што проста пазбаўляюць людзей перадач. Значит, я Юрый Грынявецкі, я хацеў бы трошкі закрануць з іншага боку вось гэтую правы чалавекі, годнасць, адкуль жа ідзе гэтая жорсткасць. Усё звязана, я так лічу, з сістэмай адукацыі, якая у нас на наш час, у нас час на сённяшні дзень ёсць у нас. Так як я працую в этой сістэме, то магу сказаць, што Людзей вучаць да таго, што яны не маюць ніякіх праў, іх вучаць быць рабамі. Простыя прыклады. Напрыклад, заходзіць там у аўдыторыю, там, дзе я вяду заняткі, загадчыца аддзялення і кажа на навучэнца: «Пойдзем са мной», ідзе да дырэктара, там яго завозяць, кажуць: «Усе кішэні вы павінны паказаць, што ў вас ёсць, што з вами». Ён прыходзіць назад, мне расказвае. Я кажу: «Ты бацьку пазваніў?» «Не». «А ты паказваў кішэні?» «Так, паказаў». «Ну, добра, — кажу, — так вот цяпер пазвані бацьку, скажу, што з табой такой здзекваліся». Ну, вось з гэтага, то есть у нас лічаць, што гэта ўсё можна зрабіць з маладым чалавекам, таму што ён не ведае сваіх правоў. Карацей, міжнароднае супрацоўніцтва, хто саюзнік БСДП на міжнароднай арэне, як правільна Ігар Барысаў сказаў, ну так неяк правакацыйна другая частка. Лепей, конечно, засяродзіцца у першую чаргу на міжнародным супрацоўніцтве, але ў мяне адразу пытанне нумар адзін. А навошта супрацоўнічаць? Ну вот што, палітычныя арганізацыі, палітычныя партыі не з'яўляюцца самадастатковымі ў нейкай ступені, ну, напрыклад, у межах нацыянальных дзяржаў, у межах сваіх кампетэнцый, здольнасцей, правоў, магчымасці адстойвання пазіцый, правядзення палітычных кампаній на нацыянальным узроўні, навошта патрэбна гэтае міжнароднае супрацоўніцтва? Не так давно я прагледзеў такую ілюстрацыю, што ў аўтазаку нараджаецца грамадзянін. Так? І вот, напэўна, вы бачылі. Так? Я хачу сказаць, што ў міжнародных арганізацыях сацыял-дэмакратычных нараджаецца сацыял-дэмакрат. Таму што толькі дзякуючы міжнароднаму супрацоўніцтву, толькі маючы вось гэтыя пляцоўкі для камунікацый, можна выпрацаваць агульнае бачанне таго, што такое сацыял-дэмакратыя і як яе рэалізоўваць у межах усяго свету. І для нас, для партыі, для БСДП вялікі гонар быць сябрамі такой арганізацыі, як Прагрэсіўны альянс. Гэта, я б сказаў, перадавая пляцоўка для камунікацыі, якая аб'ядноўвае каля 140 арганізацый з усяго свету. Мы ў яе ўваходзім, мы з'яўляемся паўнапраўным сябрам, і гэта дае нам магчымасць, скажем, камунікаваць, супрацоўнічаць з іншымі сацыял-дэмакратычнымі партыямі, атрымліваць запрашэнні на міжнародныя мерапрыемствы, удзельнічаць, прадстаўляць партыю, наладжваць стасункі. І пляцоўка гэта яна вельмі каштоўная тым, што сёння ты не парламенцкая апазіцыя, заўтра ты парламенцкая апазіцыя, а паслязаўтра ты партыя ўлады. І гэта вот ступень градацыі, яна вельмі такая вот для дэмакратычных еўрапейскіх, там, не толькі еўрапейскіх краін, гэта, в принципе, зразумела, вот эта логика. Я сейчас вспомнила, мы тоже на одной женской конференции начали тему женского движения, да, как вообще появилась тема женщин в политике, потому что это довольно-таки новая тема не только в Беларуси, но и в мире. Женщины в политике появились не так давно, да, это в белорусской политике 20 лет назад, и то как субъект были весьма относительными, в основном декоративными, да, там по указу президента надо женщины для того, чтобы вроде как присутствовали как декорация, да, в мире есть, и везде, и вот есть. Есть мировой тренд, есть критерии демократии, да, и что когда женщина в политике, это значит, есть уровень представленности, уровень процессов, которые показывают, что что-то идет так. Но это все пришло тоже через людей, через международный опыт. То есть есть вопросы, которые решаются, глядя в сторону, да, там, на международный опыт, на передовые страны, потому что мы наследники патриархата этого СССРовского, да, партии коммунистической, где женщин не было. И мы, как женщины, обретаем силу политическую Беларуси благодаря нашим учителям и женщинам-мужчинам в Европе. Напрыклад, самі сведкі расказвалі, якія ў іх ёсць праблемы. І вызначылася, што не гледзячы на тое, што Швецыя гэта развітая дэмакратычная краіна, але у іх у жанчын такія ж праблемы, як і ў беларускіх жанчын. Усе тыя там нейкае такое стаўленне да жанчыны ў палітыцы, яно амаль такое ж, як у Беларусі, напрыклад, што патрабаванні да жанчыны палітыка значна большее, чым патрабаванні да мужчыны палітыка. Калі нешта грамадства гатовае дараваць мужчыне палітыку, але жанчыне палітыку не даруе там малейшага нейкага не такога кроку. Вось. І нашы жанчыны вось у Швецыі, што ты першае пачуваеш гэту бяспеку, па-другое, вось гэта дабрабыт, і па-трэцяе, тое, што вось палітычны працэс, гэта як бы сувязь паміж вось жыццём і палітычным працэсам. Из каждого из нас, собственно, и международный опыт партии – это опыт каждого из нас, и в любом случае, находясь здесь и там в своей деятельности, мы представляем какую-то страну, да, и бэкграунд каждого из нас, он, в принципе, похож. В том плане, что мы с детства, да, растем на каких-то общих там идеях, общих ценностях и общих мыслях там, о проблематиках, о задачах. Как мне кажется, вот, как Валентин говорил, да, как бросить тебя в болото, или в пруд, там, в озеро, неважно. Мне кажется, что идея состоит в том, что в какой-то момент для каждого из нас происходит какой-то вот определенный затык идей. И мы не можем двинуться куда-то дальше, потому что нам очень тяжело. Мы как будто бы, ну, исчерпали для себя какой-то запас вот этот идей, и нам нужно как-то что-то продвинуться дальше. И тут на помощь, да, мне кажется, это хорошая идея, приходит именно международный опыт, потому что они, все эти люди, да, представители других стран, несмотря на то, что мы там представляем одну идеологию, тем не менее, у них этот бэкграунд другой. И существует большое и огромное количество идей, которые можно перенять у них, которыми можно вдохновиться, да, и каждый из нас, действуя на вот этом вдохновении, да, привозя эту идею в Беларусь, да, возможно, она не совсем коррелирует как бы с каким-то вот общепринятым нашим пониманием, там, у нас нет верблюдов там, или что-то такое, это, да, из опыта, но тем не менее, для нас очень важно вот этот момент, что есть общие проблемы, как их решить. Мы постоянно можем думать, как решить эту проблему с одной стороны, но есть другая сторона, и мы просто вот как будто выдергиваемся туда, получаем это знание и возвращаемся обратно. И это становится интересным в какой-то момент, и это можно реализовывать. Несмотря на это наше состояние того, что как бы изначально ты к этому относишься немножко настороженно, и тебе кажется это странным в некотором роде, и даже немного смешным. Но это идеи, которые мы можем взять на вооружение здесь. Так, людзі палітычна актывізаваліся, але яны зараз баяцца ўступаць у партыю, тому што мы ведаем, зараз Мін'юст там просіць гэтыя спісы, і вот я размаўляю з людзьмі, яны кажуць: «А навошта мне партыя? Я выходжу на мітынгі, я там размаўляю, я там яшчэ раблю, а што, для чаго партыя?» І вось я сам не заўсёды магу адказаць на гэта пытанне так, каб зацікавіць чалавека і каб паказаць. Вось мы на працягу сённяшняга дня размаўлялі і дайшлі да таго, што вось калі пачаліся гэтыя летнія такія не самыя прыемныя моманты, то людзі пачалі казаць: «А вось калі б не было партыі, то меня там затрымалі і ніхто б не ведаў бы. А вось так як я ў партыі, я адчуваю некую падтрымку». І вось я лічу, што менавіта такія прыклады і трэба паказваць людзям, што партыя гэта не толькі вось там нейкія сходы, круглыя сталы, а гэта падтрымка, што калі табе будзе цяжка, мы дапаможам. І я думаю, што кожны з нас тут прысутнічае, можа гэта пацвердзіць, што партыя гэта людзі, якія заўсёды падтрымаюць адзін аднаго, і гэта важна, і, напэўна, менавіта гэта трэба казаць людзям. Што асобы Прыходзіць і сыходзіць, пра тое, што асобы могуць памыляцца. Вось тое, што мы сёння ўжо казалі, пра тое, што партыя гэта больш за асобу, партыя гэта больш складаная структура, якая можа жыць больш доўгі час. Напрыклад, немцаў 140 гадоў, напрыклад. Так? І вось мне здаецца, што калі мы будзем вось гэты ціск гаворыць пра тое, што адказнасць партыі гэта больш, чым адказнасць асобы. Што Віктар Бабарыка можа, напрыклад, там, калі паразважаць, ён там на хвалі зменаў, на хвалі усяго прыйдзе, але як ён будзе кіраваць, там, які стыль будзе, мы ж не ведаем. Таму што за ім не стаіць, ну, структура, якую мы ўжо ведаем. За намі стаіць як бы каштоўнасці, якія ўжо ў свеце, ну, много год. І яны, ёсць прыклады таго, як яны рэалізуюцца. Я пра тое, што менавіта на гэта, калі мы даем месседж, мы павінны казаць, што адказнасць партыі гэта не адказнасць асобы, што структура заўсёды больш лепшая, чым проста асоба. Таму што, ну, у гэтага вельмі больш моцы, больш магчымасцяў. Вось пра гэта. Калі нас запрашалі на мітынгі, агульныя мітынгі, вось тады мы станавілі срогам і гаварылі: не, мы прыйдзем толькі са сцягамі. Мы не прыйдзем як, мы можам прыйсці як проста фізічныя асобы, но мы прыйдзем са сцягамі. І гэта вось такая вось упартасць з аднаго боку. З другого боку, мы показалі, што мы партыя, мы структура, і мы можам прыйсці агулам, і мы абараняем друг друга таксама агулам. І мы стаім на гэтых пазіцыях, на пазіцыях закону, і мы не будзем тут да тых часоў, пакуль мы альбо не прыйдзем ва ўладу і там будзем прасоўваць свае інтарэсы сацыял-дэмакратычныя і з абароны грамадзян, альбо, ну, калі нас, не дай бог, зачыняць, то, ну, пойдзем на паўлегальную гэтую дзейнасць. І ведаеце, шмат людзей потым прыходзілі з гэтых груп з абароны акумулятарнага заводу, прыходзілі да нас і гаварылі: так, вы ўсё ж такі былі правы. Вы ўсё ж такі былі правы, і праз 1,5 гады яны усвядомілі ў сябе, што так, абарона супраць акумулятарнага заводу гэта абарона палітычная, што гэта палітычны крок. Ну, ведаеце, калегі, гэта бадай самае цікавае і складанае пытанне, як працаваць з мэтавымі групамі. Адзінае, што я магу сказаць, што працаваць варта так, ну, што трэба рабіць, вось пытанне, да? Я магу сказаць, што рабіць трэба толькі тое, чаго до вас, да нас, да, ніхто не рабіў. Вось на гэтым трымаецца ўсё. На сёння все там медыа, все там розныя сетевые ресурсы, да, б'юцца над адной думкай, што зрабіць такога, што не рабіў яшчэ ніхто. Бо іначай ты просто даганяеш, да, іначай ты можаш хайпануць, але насамрэч сістэмна ты будзеш прайграваць таму, хто пачаў першым. І забегаючы крыху наперад, тут просто сёння ўжо гаварылася там прыкладам пра тэлеграм-каналы, да. Ось заўтра адна з такіх панеляў, да, у нас, што рабіць там з часам тэлеграм-каналаў, да, і ці знікнуць яны, ці не знікнуць. Конечно, не знікнуць. Гэта самы просты адказ, я могу адразу сказаць, што уявіце сабе, што заўтра няма Лукашэнкі, да, вось дэмакрата. Вам не трэба шыфравацца, не патрэбныя шыфраваныя вось гэтыя месседжы, да. Выпілівай тэлеграм. Насамрэч, акрамя Беларусі і Расіі, тэлеграм асабліва нідзе не выкарыстоўваецца. Ён па вялікім рахунку не асабліва-то патрэбны. Крышачку насупраць, ну, насуперак кажу, што і забываць старыя добрыя метады працы з людзьмі таксама нельга. Таму што так ці інакш, правільна спачатку сказаў Сяргей, што трэба вызначыцца з тым, які месседж да якой групы мы хацім данесці. Таму што бабулям, дзедулям мы не будзем праз тэлеграм даносіць інфармацыю, калі яны ім не карыстаюцца. Мы не будзем гараджанам распавядаць пра тое, што ламаюцца трактары там ці ламаюцца гэтыя фермы ў калгасах. А? Надое не дуецца. Надое не дуецца. То бок, у любым выпадку любая інфармацыя, любы месседж павінны адпавядаць і спосабу, і групе, якой мусіць яна дайсці. Вось. І калі казаць пра зусім новыя тэхналогіі, я б ужо на нашым месцы заглядаўся бы на той самы дзіцячы, як кажуць, канал TikTok, ці як ён называецца, гэтую групу. І я нават тлумачу чаму. То бок зноўку у нас у мэтавай групы для партыі няма там дзяцей, але хто нашыя выбаршчыкі праз 5 год? Гэта нашыя дзеці, якім сёння 13 год і якія ў гэтым тыктоку сядзяць, весяляцца, развіваюцца. Ну, на мой погляд, і маладзёвая палітыка ў партыі прасядае, і гэта я гэтыя высновы я зрабіў пасля таго, як пасля прэзідэнцкай кампаніі я размаўляў з сябрамі, ну, яны адносна маладзей мяне, ад 20 до 30, і вось яны кажуць, што ім не цікава, і не цікава, што я для сябе пазначыў некалькі пунктаў, якія мне асабіста казалі, што яны вот зрабілі, што магло іх зацікавіць там, так ці інакш. Гэта першае, гэта сайт партыі. І вось ні адзін чалавек мне ўжо казаў, што ён не прываблівы, ён сухі і не цікавы менавіта для моладзі. І для іх, як яны кажуць, там няма чаго чытаць. І на мой погляд, я дзесьці там пагаджаюся з гэтым такім. Таму я лічу, што патрэбна неяк там пасядзець, паразмаўляць і падумаць, што зрабіць, каб у моладзі, нейкі такі зрэз моладзі трэба зрабіць. І не той моладзі, якая ў партыі, а менавіта вось нашых сяброў. Таму што я зусім па-інакшаму, наверно, гляджу на это всё, таму што я ў партыі. Я, можа, дзесьці там абараняю і так далей, і так далей. Другой гэта медыа. Уже размаўлялі на эту тэму, я думаю, што завтра будзе больш цікавей і пазнавальней, але ж і вось Алексей таксама заўважыў TikTok. У нас ёсць новы сябра партыі, які там прасоўвае так ці інакш інтарэсы партыі ў TikTok. Але ж гэта трэба рабіць не так топорно, потому что мы партыя, не так са здзекам или пошло не зробіш. Таму я таксама думаю, што трэба тут нешта рабіць такое. С ТикТоком тоже странная ситуация. Если поржать, да, и делать ролики такие смешные, и связывать как-то с партией, да, это круто, это надо делать. Если вы хотите оттуда взять какую-то часть молодежи, чтобы она пришла в партию, я думаю, что это маловероятно. Здесь скорее наоборот. Вот кто не зависает в ТикТоке, да, тот больше будет тем человеком, пройдет ценз, да, и смотрите, здесь есть два подхода. Либо тянуть в партию много людей, да, либо предъявлять ценз, вот ты соответствуешь, тогда приходишь. Да? На самом деле это две схемы, они обе рабочие, да, которая выиграет, здесь вообще непонятно. Но с этим надо определяться. Единственное, что я вам скажу, что было Y, X, Z и до, и будет всегда, молодежи нужен движ. Вот сейчас востребовано волонтерское движение. Вот в Могилеве кинули клич, типа, нужны там волонтеры, например, волонтерить в судах просто присутствовать, да, и правозащитников не хватало, да, и надо было просто знать, кому сколько там суток дали, да. И образовалась моментом группа, которая выросла там до 20 человек, но надо везде обозначать присутствие, да, где-то билборд, где-то реклама по телеку, где-то какая-то команда присутствует, где-то какая-то волонтерская группа, все. И тогда ты забил вообще все, тогда, грубо говоря, тогда ты и власть, по большому-то счету. Да? Но имеет смысл выбирать вещи абсолютно реально. Но что, когда мы говорим о молодежи, ребят, только движ. Надо делать какую-то движуху и смотреть, чтобы не было алкоголя и наркотиков еще. Да, потому что какая там группа самая популярная сейчас? А мы работаем в Телеграм, давайте зайдем туда и впишемся, например. И может получиться очень плохо. Кстати, Лариса прекрасно знает, да? Я был шокирован, когда делал когда-то репортаж, да, когда весь Гродно был расписан этими адресами. Это было обалдеть. Этого никто не замечает, замечает только молодежь, а взрослые там менты ходят, понятия не имеют, какие-то буквы написаны. Но это то, что сейчас происходит.